Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сергея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. У падзеях, звязаных з рэферэндумам 1995 года, магчыма, самай драматычнай старонцы беларускай найноўшай гісторыі, ёсць і украінскі сюжэт. І пра яго я сёння распавяду. Ініцыятыва прэзідэнта Лукашэнкі правесці рэферэндум аб скасаванні статусу беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай, змене дзяржаўных сімваляў, бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня прапаноўвалася замяніць на мадыфікаваныя савецкія герб і сцяг, аб эканамічнай інтэграцыі з Расіяй і праве прэзідэнта распускаць парламент была адмоўна ўспрынята дэмакратычным беларускім грамадствам. Я тут ужываю вызначэнне дэмакратычным, а не, скажам, нацыянальна арыентаваным, бо не толькі прыхільнікі Народнага фронта, не толькі прыхільнікі нацыянальнага адраджэння разумелі, якія наступствы можа мець рэферэндум. У часе абмеркавання рэферэндуму дэпутаты БНФ, ды не толькі яны, але, напрыклад, і старшыня камісіі па адукацыі, культуры і захаванню гістарычнай спадчыны Вярхоўнага Савета Ніл Гілевіч ці мэр Маладзечны Геннадзь Карпенка папярэджвалі, што рэферэндум будзе нацыянальнай ганьбай, што ўвядзенне двухмоўя непазбежна выцісне беларускую мову ў гета, знішчыць тыя яшчэ нетрывалыя парасткі нацыянальнага адраджэння, якія паспелі ўзысці за 3 гады пасля абвяшчэння незалежнасці. Пра свабоднае выяўленне тады ў весну 95-го года размова ўжо не магла ісці. Дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі пры Лукашэнку засталіся манапалізаваны, як і пры Кебічу, але наступ на свабоду слова быў яшчэ больш жорсткім, чым пры тым жа самым Кебічу. Ужо былі пазбаўленыя права голасу і няўгодныя Лукашэнку дэпутаты Вярхоўнага Савета. У снежні 94-го дзяржаўныя газеты выйшлі з белымі плямамі замест дакладу Сергея Антончыка аб карупцыі ў бліжэйшым атачэнні прэзідэнта. Спрабуючы забазбегчы нацыянальнай ганьбы, 11 красавіка 95-го году 19 дэпутатаў апазіцыі БНФ на чале з Зеноном Пазняком абвясцілі галадоўку ў авальнай залі, і гэты крок імгненна даў плён. Шакаваныя такой акцыяй калег, многія дэпутаты адмовіліся падтрымаць Лукашэнку і вынесеныя прэзідэнтам на рэферэндум пытанні не набіралі належнай колькасці галасоў. Словам, рэферэндум апынаўся пад пагрозай зрыву. Тады ўначы ў дом ураду былі ўведзеныя войскі, галадуючыя дэпутаты былі збітыя, і запалоханы Вярхоўны Савет прызначыў дату рэферэндуму. Пазней член Канстытуцыйнага суду, доктар юрыдычных навук прафесар Міхаіл Пастухоў скажа, што адно толькі збіццё дэпутатаў парламенту у часе працэдуры прызначэння гэтым парламентам рэферэндуму робіць вынікі гэтага рэферэндуму юрыдычна нікчэмнымі. Супраць рэферэндуму тады вясной 95-го выступілі выбітныя прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі: Васіль Быкаў, Рыгор Барадулін, Ніл Гілевіч, Геннадзь Бураўкін, Радзім Гарэцкі, Уладзімір Арлоў ды многія іншыя, але іх галасы перакрываліся афіцыйнай прапагандай, якая цяжкае эканамічнае сацыяльнае становішча тлумачыла распадам ССР, незалежнасцю, разгулам нацыяналізму ў часы Шушкевіча. За некалькі тыдняў да рэферэндуму старшыня Беларускага народнага фронту Зенон Пазняк атрымаў зварот 9 украінскіх дэпутатаў да беларускага народу. Тут варта сказаць пару слоў пра кантакты БНФ з украінскімі дэмакратамі. Яшчэ ў восень 90-го году ў Менску на ініцыятыву Пазняка і аднаго з лідараў народнага руху Украіны Вячаслава Чарнавіла прайшла парламенцкая канферэнцыя дэпутатаў Балта-Чарнаморскага рэгіёну, а праз 3 гады у ліпені 93-го у Менску зноў жа па ініцыятыве Пазняка і Чарнавіла адбылося абмеркаванне праекту Балта-Чарнаморскага калектару. Пра тую сустрэчу я падрабязна распавядаю ў сваёй кнізе 93. Зараз толькі скажу, што найбольшы фактар небяспекі для незалежнасці і Украіны, і Беларусі быў вызначаны гэтак – імперскія памкненні Расіі. Беларусь першая апынулася пад ударам Крамля. Гэтаму спрыяла абранне прэзідэнтам у 94 годзе прарасійскага Аляксандра Лукашэнкі.
У тым жа 94-м на выбарах ва ўкраіне перамог і прарасійскі, як яго тады называлі, Леонід Кучма, але Кучма не дадумаўся да таго, каб уводзіць двухмоўе ці мяняць дзяржаўныя сімвалы. Дык вось, за некалькі тыдняў да рэферэндуму Пазняк атрымаў ліст-зварот. Яго падпісалі 9 дэпутатаў Верхоўнай Рады ўкраіны, у тым ліку Вячеслаў Чарнавіл, Змітро Павлічка, Іван Драч і Алесь Ганчар. Гэты зварот лідар БНФ перадаў у агенцтва «Павет», і Галіна Прыгара пазнаёміла з ім слухачоў Радыё Свабода. Як стала вядома, агенцтву «Павет» 9 дэпутатаў украінскага парламенту, сярод якіх Вячеслаў Чарнавіл, Змітро Паўлічка, Іван Драч і Алесь Ганчар прынялі зварот да грамадзян незалежнай Беларусі. Рэферэндум навязаны вашаму народу ворагамі беларускай дзяржаўнасці, гаворыцца ў звароце. Гэтая падзея, якая можа абярнуць вас у новых рабоў новай імперыі, што пакуль яшчэ прыкрываецца назвай СНД. Калі вы прагаласуеце супраць дзяржаўнай сімволікі, то вы здрадзіце ўласнай гісторыі, якая неаднаразова дэманстравала нацыянальныя беларускія сімвалы у моманты свайго найвялікшага духоўнага ўзнясення. Калі вы прагаласуеце за інтэграцыю з Расіяй, то здрадзіце Каліноўскаму ды іншым змагарам за дзяржаўную незалежнасць Беларусі. Вы ўжо не будзеце той славутай грамадой беларусаў, якая выйшла на гістарычную арэну, каб па словах Янкі Купалы людзьмі звацца. Калі вы прагаласуеце за дзяржаўнасць расійскай мовы на ўласныя зямлі, то вы асудзіце на смерць мілагучную мову Скарыны і Коласа, Богдановича і Купалы, Быкова і Барадуліна. І ворагі беларускія мовы, якіх добра бачыў вялікі патрыёт Янка, ужо ніколі не дадуць ёй узняцца. Двухмоўе, лічаць украінскія парламентарыі, гэта гадзючае двуязычие, якое прапануецца з адной мэтай забіць беларускую мову, беларускую культуру, знішчыць фундамент беларускай дзяржаўнасці. Расійскія шавіністы сцвярджаюць, што беларусы, расійцы ды украінцы падобныя, але ніколі не гавораць, што мы роўныя, бо не прызнаюць правоў беларусаў ды украінцаў на такую ж дзяржаву, як маюць самі. Усе народы падобныя адзін да другога, але найважнейшая іх прыкмета тая, што яны раўнапраўныя. Калі нацыянальная ідэя беларушчыны будзе раздаўленая рэферэндумам, то гэта будзе ударам у самае сэрца Украіны, бо імперская Масква, паглынуўшы Беларусь, пажадае чарговыя ахвяры. Дарагія браты і сёстры, хай і вам, і нам прыкладам будзе не шматколькасны, але магутны чачэнскі народ, які сёння распяты на крыжы за вашу і нашу свабоду. Не здрадзьце нам, украінцам, вашым бліжэйшым братам, а галоўнае, не адступіце ад сваіх заваёваў, ад уласнага дзяржаўніцкага духу, які падтрымлівае Еўропа і ўвесь свет. Яшчэ ніводзін народ на зямлі не зведаў такой крыўды і такога прыніжэння, як беларусы. Мы верым, што настаў час адраджэння Беларусі, і ніхто не здолее спыніць вясну, якая нарадзілася ў Белаверскай пушчы на вашай зямлі, адзначаецца ў звароце групы украінскіх дэпутатаў да грамадзянаў Беларусі. Галіна Прыгара, агенцтва «Павет», Менск. Тады, вясной 95-го, многія беларусы пачулі гэтыя пранікнёныя словы украінскіх дэпутатаў. Аднак афіцыйна абвешчаныя вынікі галасавання на рэферэндуме былі не такімі, на якія спадзяваліся Вячеслаў Чарнавіл ды Змітро Паўлічка, ці прыгаданыя ў іхным лісце Васіль Быкаў і Рыгор Барадулін. Напэўна, у лёсе кожнага народа здараюцца моманты ўзвышэння, калі ён выяўляе прагу да свабоды, і пра гэтыя моманты потым з гонарам узгадваюць нашчадкі, і моманты ачмурэння, пра якія тыя ж нашчадкі імкнуцца ўзгадваць як мага радзей. Але плата за памылкі бывае вельмі дарагой. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.